Прывітанне. Вітаемся. Сёння з вами Юля Ночы. І Настя Канва. Так. Ось яна ўся. Ой, ну Ось так, яна ў сваіх выпадкова красах так зрабілася, але яшчэ, калі вы не чулі новы трэк Юлі Процьма, то я вельмі раю, гэта просто будзе ў галаве на вельмі доўгі час. З усіх кабет. Прывітанне, сябры! Глядзіце, у нас няма кнопкі, і мы сёння з табой. Хто? Каманда! Да, что мы будем сегодня отгадывать, бо у нас стоит компьютер перед нами. Распавядзіце нам, гаспадарыня падабайка. Гаспадарыня? Сёння вас чакаюць 11 сцвярджэнняў пра беларусаў. Вам трэба адказаць, праўда ці не. А мы уже начинаем. Всё, давай. Поехали. Кінапрэмію «Оскар» заснаваў ураджэнец Беларусі. Там беларусы Та-да-да-да. нешта другое заснавалі, Та-да-да. нейкую кінакампанію. Кінабраза. Я ведаю, што у дзеле ўручыць. Вось там беларус. Так. Ведаю, што кампанію Metro Goldwyn Mayer ён быў сузаснавальнікам. Уплываў на кінематограф ён, вось, і можа нейкім бокам ён мог да Оскара дачыненне мець. Хутчэй не. А калі Оскар увогуле вышаўся? 20-е, мабыць. Я думаю, не. Слухайте, давай так, калі не авансом даем, что так кінапрэмію «Оскар» сапраўды заснаваў ураджэнец Беларусі. Ну, то бок тут яшчэ і сказано, што ураджэнец Беларусі, то бок ён ён мог з Беларусі не быць, эміграваў. паходжанне беларускае, можа быць сапраўды... Давай. Ну, давай. Гэта праўда. Вось гэта? Толькі, канешне, ён быў не ураджэнец Беларусі, а ураджэнец сучаснай тэрыторыі Беларусі. Так, і хто гэта? Ведаеш? Ну так, гэта адзін з заснавальнікаў Metro Goldwyn Mayer. Так? Так. О, гэта ён. Так хочется, да? Хацелася б, конечно, але мы дзесьці ў іншым там ужо паспелі. Луіс Барт Майер, амерыканскі кінапрадзюсар, кіраўнік і адзін з заснавальнікаў кінастудыі Metro Goldwyn Mayer, якая штогод уручае кінапрэмію «Оскар». Нарадзіўся ў 1884 годзе ў Менску. Вось, бачыш як. Беларусы паўсюль. Да ё-моё. Ну і клёва, що ми помилилися. Слухай, я тільки рада таким помилкам. Ну, база у цябе, як кажуць, што надо. Гэтыя людзі, яны рабілі бізнес. А каб рабіць бізнес, трэба яднацца і даваць адзін аднаму прэміі. Каб людзі заўважалі гэтыя прэміі і казалі, якія вы малацы, вось вам грошыкі. Так, трымайце. Нобелеўская прэмія па літаратуры была прысуджаная беларускай пісьменніцы. Ну, Ну, конечно, гэта зразумела. Так. Дакладна. Дакладна. Святлана Алексеевича Так. яе зваць. Так, Мы ціха. ведаем. Можа, тут ёсць падвох нейкі. Не, Па літаратура. Па літаратуры, так. Алексеевич. Так, Святлане. Алексеевич, Святлана. Святлана Алексеевич, конечно. Але насамрэч, ну, мне так крыху сорамна гэта казаць. Пакуль яна не ўзяла Нобеля, я не ведаў такую пісьменніцу. Так, ну, я кажу гэта шчыра, бо я шмат чаго з беларускай культуры не ведаў да пэўных часоў, ну, пакуль там не пачаў неяк цікавіцца гэтым усім. Святлана Алексеевич, Нобелеўская прэмія па літаратуры 2015 года. За яе шматгалосую творчасць, помнік пакуце і мужнасці ў наш час. З такой фармулёўкай прысудзілі беларускай пісьменніцы прэмію ў галіне літаратуры. Ну, карацей, Святлана Алексеевич, конечно, гэта наша выбітная пісьменніца. Я яшчэ памятаю, там нейкія былі гісторыі пра то, што Васіль Быкаў, падаецца, ей рэспектаваў. Вось нядаўна скончыла час секонд-хенд. Тебе зараз не цяжка чытаць такую Я- літаратуру, вось пражываць менавіта гэты час. Такое, што я пражыла чытаць, цяпер, да, такое, не, нормально. Для мяне Алексеевич гэта нейкая была база беларускай літаратуры на той момант, таму што на працягу усяго там навучання ў школе, ва ўніверсітэце, гэта, ну, неяк заўсёды былі яе творы, яны былі там у спісках, яны былі... Чакай, табе ў школе давалі чытаць Святлану Алексеевич? Ну, так. А яшчэ якія ёсць нобелеўскія Беларусы? лаўрэаты? Яшчэ па фізіцы. Жорас Алфёраў. І Алесь Беляцкі. Нобелеўская прэмія міру. Самы вялікі дранік у свеце, які трапіў у кнігу рэкордаў Гіннеса, прыгатавалі беларусы. Слухай, гэта нібыта выглядае як Нейкая утка. Да. Да можа быць, а чаму не? Не, ну можа, конечно, дранікі Ну, існуюць не толькі захацелася. ў беларусу. Ну, пляцка землячана — это не толькі беларуская страва, таму
Не Не. абавязкова. Але я нешта такое памятаю. Беларусы ў дранікі больш за ўсіх цікавяць. Некая такая Стэеатыпная, стэеатыпная штука, типу там самы памяркоўны чалавек у свеце гэта беларус. Калі б сказалі сасіску самую, то мы б подумалі пра нямецчыну, то а не не, сасіску, то дакладна не мы. Ну, Дранік. Некалькі год таму, дзе нават з лапаты там кармілі ўсіх. Гэта ж Ну не так. ў Беларусі гэта было. Не, у Беларусі, але гэта не на 100% можа быць рэкорд Гіннеса. Гэта вся наша ідэнтычнасць у гэтым, да? Такая кулінарная. А вось я просто. ведаю, што не. Я падпісана ў тиктоку на жанчыну, якая гатуе. Яна кажа, што дранік это крынж ужо. Я думаю, што не. Я так сама лічу. Можа, у што не. Філадельфіі якой прыгатавалі. А мы кажам не? Мы кажам Мы не. кажам не. Ну давай так, конечно. Так? Так. Гіганцкі бульбяны блін занеслі ў кнігу рэкордаў Гіннеса як самы вялікі ў свеце. Страва важыла 2079 кілаграмаў, і ім можна было накарміць 1500 чалавек. І прыгатавалі яго ў пасёлку Асабу на поўдні японскага вострава Хоккайдо ў 2022 годзе. Японцы, опа. А, напэўна, самую вялікую сушану скруцілі ў Менску. Ці Ну там у так, Беларусі. напэўна. Бульбяны блін. Ну, гэта касчумства. Так называць. А з мукой ці без? Мне падаецца, што беларусы, можа, і хацелі трапіць у кнігу рэкордаў Гіннеса з найвялікшым дранікам у свеце, але вось сабралась нейкі натоўп сабраўся, да, які хацеў спеч гэты дранік, і яны пачаліся тупа піцца з прастое, ці трэба муку дадаваць ці не, і ў іх нічога не атрымалася. Лепш за ўсё вось без нічога. Вось просто картафан нацёрты і ўсё. Ні яіц, ні мукі, нічога. Адзіны ў гісторыі 20-разовы чэмпіён свету па спартыўнай гімнастыцы беларус. У нас это біатлон, гэта да, распаўсюджана. Я думаю, спартыўная гімнастыка таксама чамусьці. Гучыць як... Хутчэй за правда. ўсё, гэта праўда. І я нават скажу, як яго звалі, наша яго фамілія. Светловолосы такой. Гэта можа быць Шэрба? Я просто не Штосьці ведаю, вельмі на я ведаю, стэрэатып што яго шмат похоже, так? медалёў алімпійскіх гульняў. Так, гэта беларус. Чаму б не? Але ці мог ён 12 разоў штосьці Слухай, зрабіць? я дакладна просто я лічбаў не назову, але ў яго падаецца там 4 медалі алімпійскіх. То бок я думаю, што можа там і 12 разоў ён настраляў гэта. Ну, я скажу, што так. Шчерба, Віталій Шчерба. Вось. Ён? Адказваем так. Адказваем так. Давай так. Віталь Шчэрба – адзіны ў гісторыі спартыўнай гімнастыкі атлет, які выйграў 6 залатых медалёў на адных алімпійскіх гульнях, а таксама адзіны ў гісторыі 20-разовы чэмпіён свету, у тым ліку абсалютны чэмпіён свету 1993 года. Так. Легенда. Віталь. Дзякуй. Гэта, па-мойму, пра яго, тое, што яму плацілі кожны раз, гэта была рэкламная кампанія. Не, гэта бубка. Гэта бубка. Гэта Гэта бубка. іншае ўсё. Так. Яму сказалі, што за кожны рэкорд будуць плаціць на іх грошы. І ён не адразу вось по максам, а ён вось пакрысе падымаў, і там паставіў там типу 17 разоў. Кожны раз ставіў рэкорд. рэкорд. Кожны раз яму плацілі грошы. Вось гэта ювелір. А Віталь Шэрба, ну, таксама гэта, там, можа, топ-3 у беларускім спорце. Дадатак «Перископ» распрацавала беларуская кампанія. Дадатак «Перископ». Так, ну гэта так. Не беларуская? Не. Што, не? Не, ты, может, про маскарад думаешь? Ці ты пра што думаешь? А пра што я думаю? Я не ведаю. Я Гэта таксама Я наша таксама, галіна. ну. Галіна наша, гэта ўсё прыдумляць. Прылады. Гэта дакладна так. Да ну. Так. Ты з маскарадом уже блытаеш? Я перископ не памятаю, як беларусы працавалі. Маскарад, так. Нібыта Беларусь IT-краіна. І ўсё распрацавала, ўсё, што мы ведаем. Усё IT-шка распрацавала Усюды руку Беларусь. Усюды прыклала. была гэтая рука беларуса, якая нешта рабіла ў IT. Крыху сіняя. Я б гэта так ўсе сказала. айцішнікі, ну там Дефло, там Перископ. Але, ну я про перископ дакладна нічого, але гэта не моя тэма просто. Так, давай адкажам мне. Окей. Я згодна. Ну, дзякуй. Але не Я не ўпэўнена. ўпэўнена на 100%, Не ўпэўнена? але я не памятаю. Але давай адкажам мне. Кажем, не. Я б сказала так. Я скажу, што не. Ну не, напэўна, не. Перископ – амерыканская прылада для потокавай перадачы відэа ў рэальным часе, распрацаваная Кайванам Бейкпурам і яго сябрам Джо Бернстайнам. Не!
А там у команде были белорусы, я упомяну. Так что Хтось із розпрацовщиків так докладно. напишите Ну, в подхопила. комментариях, кто был у команде. Калі хтось з Белоруса. вас був у перископі. Ну, понял, кто здесь был. Гэта быў байт на маскарад, так? А маскарад чым стаў? Маскарад стал фильтрами у Фейсбуку и Инстаграме. А, Самая дарагая карціна ў свеце аўтарства беларускага мастака. Спачатку можам пералічыць беларускіх мастакоў, які такога сусветнага ўзроўня. Яны скончацца на Шагали. адной далонькі. Ну, гэта, напэўна, Марк Шагал, і гэта праўда. сур'ёзна. А чаму не? Мікеланджела там. Ну, гэта Марк Шагал можа быць толькі калі. Несуцін, там Шагал. Марк Шагал гэта, дарэчы, проста топавы мастак. У свеце вельмі знакаміты, ну, то бок гэта чалавек, які Віцебск на мапу свету нанёс. Улады, як бы беларускія на той час, яны нават ніяк не паспрыялі, яны не зусім беларускія былі, відавочна, ніяк не паспрыялі яго таленту, яго раскрыццю, яны паспрыялі таму, каб ён з'ехаў з краіны. Так. І там ужо як бы стаў знакамітым, і вось гэта... Гісторыя нейкая такая Гэта база. блізкая. Хацелася б, канешне, таксама, але вось каб хтосьці з іх пераплюнуў там нейкага з адраджэння. Я думаю, што не. Ну да, там да Вінчі якога. Коштам, Ацэньваецца. за які была прададзена там, за некаторы апошні час. І гэта Шагал. Ну, окей. Дакладна, так. Давай так адкажем, мне цікава просто. Ты хочаш так? Ну Ладно, мы ж хочется. дамаўляліся, мы ж дамаўляліся. Слухай, ну мне таксама хочацца адказаць, што... Слухай, так. давай, я, ну, блізка. Так, хочу Ну так давай, сказаць. давай. На аўкцыёне Крісціс у Нью-Йорку ў 2016 годзе за 450 мільёнаў долараў прадалі карціну «Збавіцель свету» аўтарства Леонардо да Вінчы. А, Леонардо да Вінчі. Мы забыли, што ёсць Леонардо да Вінчі, такі людзі. Ён беларус? А ну ось я його назвала. Ну, Так, ні, ну, я ж слухай. скажу так, это по фану Це адказаць. просто, было. да. Ладно, ну, я спадзяваўся. Хацелася верыць. Дызайн новага электрамабіля BMW распрацаваў беларус. Мне быццам бы дзесьці я чула недавно про гэта. Не, ну можа, конечно. Я чуў навіну такую. Ну, давай. Напэўна, ад Сашы Івуліна. Тады так. Ну, чуў я такую навіну, так. Так, Электромобіль, так, да, так, да. так, так, я гэта знаю. Трэба паглядзець, як выглядае. Можа, там былі бы. Можа, яна там у выглядзе бібліятэцы. Глядайце, ці там пасхалачка ў колерах нейкая ёсць. Так. Ну, ён працуе ўжо ў BMW. Гэты машына дастаткова доўга, распрацоўвае дызайн да гэтых аўто. І, ну, я проста ведаю дакладна, што гэта так. Наста. Ну так. Я цяпер... Ну ён. Ну можа быць. Алексей Кежа, дызайнер родам з Беларусі. Ён працуе ў BMW 9 гадоў. Распрацаваў дызайн новага аўтамабіля BMW Vision Neue Klasse X, а папярэднім буйным яго праектам было BMW 3 Series G20. BMW 3 Series G20. О, Да. Алексей, не можам не ганарыцца. Дзякуй вам, красава. Адна са статуэтак Грэмі 2016 года была прысуджана беларусу. я ўжо нават не ведаю, што праўда, а што фальш. Типу, гэта не выканаўца, вядома, а штосьці за напісанне там. Я думаю, да. Ну, Хтосьці быў такі чалавек, я памятаю, што нейкі там хтосьці дзесьці далі яму Кудысьці. Грэмі. так, узгадваем выпускі лонгплей, можа штосьці. Или ты Слухай, ну не я знал? проста пра гэта і не чуў. Ну, я б сказала, што так, што была прысуджана на Ну, то бок, гэта не абавязкова там нейкі рэп-выканаўца. Гэта можа быць і нейкі там гітарыст. Сілук была ў 16 годзе. Так, наш адказ так. Ведаю, працуе з рэперамі вядомымі беларус наш. Ён спачатку паехаў на студыі, працаваў там. На вялікі жаль, не. Таму што Антон Мацулевіч быў намінаваны на Грэмі за песню «Trap Queen», якую выконваў Фэти Вэб. Але прэмію Не атрымалася. не атрымаў. Але ўсё наперадзе. Мы кажам не. Я думаю, так. Я просто хачу згадаць, хто гэта. Ну, бярем так. Цікава, ён гэта ці не ён. Я думаю, што не. А ты што? Сядзіш, нібыта вады ў рот набрала. Песня «Trap Queen»
У выкананні маладога спевака Феці Веб, музыку да якой напісаў барабаншчык IQ48 Антон Мацулевіч, апынулася ў спісе кандыдатаў на звання «Лепшая рэп-песня года 2016». Але Грэмі тады забраў Кендрик Ламар. Не, Трэп Куін. А, што? Ну, вось я і думала, суаўтар, вось гэта біты. А я вось гэта у чарнухі, напэўна, чула. Антон. Красава. У нас нават трек ёсць з Антонам. Водар Трэсор для Ланком стварыла парфумер, якая нарадзілася ў Беларусі. Я штосьці памятаю пра парфумерыю дакладна, але ці Ланком гэта ці не Ланком? Я так само нешта памятаю про парфюмера, але там Але там штосьці пра оргію, да? Да, можа, беларусы там і былі, насамрэч. Не, ну, конечно, так. Ну, конечно, ну, нарадзілася, потым з'ехала во Францию, там. Так, Ну, и все. Та И ж сама схема? пошло. Все по одной схеме. Веру. Так, дакладна, веру. Здаецца, я гэта слышала. Я таксама нешта чуў. Гэта быў нейкі арамат, які легендарны, типа як Шанель нам нумар 5. І вось я памятаю, што дзесьці я бачыла такую інфармацыю. Ці ёсць другі варыянт. Я яе сабе прыдумала. Мы за. Прапаную табе сказаць так. Я згодны, так. Так. Соф'я Гройсман – адна з самых выбітных парфумераў 20-го стагоддзя. Працавала над 86 водрамі для сусветна вядомых брэндаў. Сярод іх і Трэсор Ланком. Нарадзілася 8 сакавіка 1945 года ў Любчы. Топ. Любча, Круто, да. ведайце сваіх герояў. Ой, не, ну, малайчынка, ну, гэта паважана. Яшчэ і пахаў дадалі. Ну, што за залатыя людзі. І ўсе габрэі. Кампанію «Крокс» заснавалі ураджэнцы Беларусі. Ну, я тебе такое не чуў. Напэўна, Няма ў мяне гэтага абутку, але мне ёсць. вельмі калабарацыі іх падабаюцца. Ага. Сімон Рошан. Упершыню такое чую, Ну, мне У падаецца... мяне есть кроксы. Не, у мяне таксама ёсць крокс. А ведаеш, як высветліць сапраўдны крокс ці не? Не. Ты яго просто падкідаеш, шчыра, і ён павінен стаць на падашву у любым выпадку. Я глядзела дакументалку і забылася. Там Серьёзно? пачалося Пра ўсё з што? таго, што штосьці там... Про Крокс ты глядзела? Як яно ўсё пачалося. І мне падаецца, што там не пра беларусаў было. Заснавалі іх не беларусы. Не, нешта я не памятаю такого факту. Я думаю, што не. да, і не. Не? Крокс быў заснаваны амерыканцамі Лінданам Хансенам і Джорджам Бедекерам-малодшым. Абутак першапачаткова быў распрацаваны для катання на лодках. Амерыканцы. Гэта не ў нашай эстэтыцы. Не, Засталося, да, адклалася. а ты кажаш. Аўтарам прылады Maps.me з'яўляецца беларус. Гэта удобная такая мапа, якую ты можаш спампаваць. І офлайн, там, калі яшчэ там раней інтэрнэт быў дарагі. І без інтэрнета. Я думаю, тут что-то на трывожным было створана. Трывожны беларус стварыў прыладу. Бывае так, што у цябе няма сувязі. Гэты дадатак ён сапраўды спасаў. Ратаваў. Ратаваў, так. І гэта дакладна так. Некаторы час Maps.me была лепшай офлайн-картай. Я як турыст ёй заўсёды карыстаўся, але зараз гэта некая Лайно. Maps.me, канешне, так. Maps.me зрабілі беларусы. Давай так хай будзе. Юрый Мельнічак нарадзіўся ў Мінску, скончыў факультэт прыкладной матэматыкі і інфарматыкі ПДУ ў 2005 годзе. У 2010 годзе заснаваў бясплатны картаграфічны сервіс Maps.me. О, ну так, Ну, вядома. 10-й год кажаш, ну такая, ўсё правильно. Але яе цяжка было выкарыстоўваць у якасці навігатара. Яна заўсёды вела хер пойми куды і казала так: через 300 метров развернитесь! Было вельмі цікава. Я вельмі люблю, калі ёсць поводы ганарыцца беларусамі. Ну, але сапраўды, вельмі топавыя нашыя землякі. Пазнавальна Не, было. ну, добра, што мы шмат разоў казалі так, правда? Ёсць толькі беларусы, якія
топовыя рэчы зрабілі на працягу ўсёй гісторыі. Але ў нас просто ёсць праблема з тым, што мы іх не ведаем, на жаль. Пакуль, можа, не ведаем, альбо не ўсе ведаюць. Вялікі вам дзякуй, абавязкова напішыце ў каментарах, кім з беларусаў ганарыцеся вы. Акрамя нас. Напішыце, сколькі вы адгадалі. І чаму вы ўразіліся, насамрэч? Які поінт, чаму мы не ведалі? Глядзіце падабайку. Вялікі, так. Як заўжды. Пад што вы там глядзіце, мы не ведаем. Пад самы гіганцкі дранік. О, Дякую, Падабайкі вялікі. з вас. Як заўсёды. Там ставце, пішыце. Скоро там, ведаеш, найдуцца нейкія там пісьмены, калі там на камне. Рахвалот быў насамрэч айцішнікам, рэлакантам з гэтай Скандынавіі, прыехаў у Беларусь працаваць, заснаваў ПВТ полацкі.